Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі. Пахвалёны Езус Христос, вітаем вас, нашы шаноўныя радыёслухачы і ютуб-гледачы. Ведаем, што касцёл каталіцкі вельмі багаты ў сваёй разнастайнасці, і вось сёння ўжо традыцыйна ў апошні чацвер месяца мы гэтую прыгажосць выцягваем, разглядаем і знаёмімся. І сёння такімі багатствам касцёла, багатствам сваёй супольнасці манаскай будуць дзяліцца айцы кармеліты, а менавіта айцец Юрый Кулай, які нам распавядзе вось менавіта пра сваю манаскую супольнасць. Хвала Христу. Хвала навекі, вітаю вас. Можа, так, ведаеце, кармеліты падарылі касцёлу неверагодную колькасць святых благаслаўлёных, так у гэтай духоўнасці, плённай такой развіваецца, і як бы святасць касцёла пашыраецца. І вось так, можа, першае такое заданне, можа, не пытанне, а заданне, вось аднім словам апішыце асаблівасць такой кармелітанскай духоўнасці. Адным словам, канешне, нелёгка гэта акрэсліць, таму што паводле мяне у Кармелі унікальнасць Кармелі ў тым, што ў ім месца знойдзе кожны ад містыка да душпастыра. Да, вось, назіраючы за нашымі супольнасцямі, за ордэнам, за спецыфікай, сапраўды месца ёсць для кожнага. І калі кажам пра адно слова, які можам акрэсліць, то далёка, пэўна, хадзіць не будзем. Я б выкарыстаў бы назву гары, з якой бярэ пачатак гісторыя нашага ордэна, гара Кармель. Кармель у тлумачэнні з іврыта, габрэйскай мовы, гэта Божы сад. Так? І ў гэтым Божым садзе сапраўды, каб сад быў прыгожы, трэба, каб у ім былі не расліны толькі аднаго віду, але розных відаў. Сапраўды вось у Кармелі гэта бачым, да? Што ёсць і ружы, ёсць і рамашкі, ёсць і прыгожыя дрэвы, да, і вось гэты сад, сапраўды Кармель, я бы так акрэсліў бы адным словам, такі адзін прыгожы Божы сад, і гэта вось такое адзінства ў разнастайнасці сапраўды пасуе, да, да гэтай. Для мяне, напрыклад, было адкрыццём, што тут ёсць такі свой феномен вашага ордэну, менавіта ў тым, што ён не мае заснавацеля. Раскажыце, калі ласка, як так адбылося, што кармелітанская духоўнасць пачала існаваць, кармелітанскі закон пачаў існаваць? Калі кажам пра пачаткі ордэна, сапраўды няма фармальнага заснавальніка. Нашым такім праайцом мы называем і лічым святога прарока Ілью, так, які жыў у 9 стагоддзі да нараджэння Хрыста, вось, і дзейнічаў між іншым на гары Кармель, і вось ягоны дэвіз, пра які знаходзім у святым пісанні, што руплівасцю я разгарэўся пра хвалу Пана Бога магуццяў. І вось гэты дэвіз прарока Іллі, ён таксама ўвайшоў у дэвіз нашага ордэна, і таксама знайшоў сваё месца ў гербе нашага ордэна. Вось. І ён таксама жыў на Кармелі, ён там маліўся, служыў Богу, змагаўся за чыстасць веры, так, быў свайго роду такім Божым мужам, апосталам, як бы прарокам з такім вогненным мячом, да, які змагаўся з ідалапаклонствам, дбаў пра чыстасць веры. І вось менавіта на мяжы 12 і 13 стагоддзя на Кармель пачалі прыходзіць пабожныя пілігрымы, пакутнікі, якія шукалі адзіноты, шукалі магчымасці практыкаваць малітву сузірання. Хтосьці, можа, змяняў сваё жыццё і хацеў адасобіцца і быць проста з Богам. Яны жылі ў пячорах, так, маліліся Пану Богу, таксама да іх прыходзілі пазней уже іншыя пілігрымы па параду альбо прасілі аб малітве, так, аб нейкім духоўным кіраўніцтве. І вось з часам ужо праз пэўны час сфарміравалася супольнасць, так, якая ў 1209 годзе звярнулася да Єрусалімскага патрыярха Альберта з просьбай, каб ён стварыў, напісаў для іх устаў, пэўны статут, паводле которага яны маглі б жыць як супольнасць. Так? І вось такім чынам просто па просьбе гэтых вось абсалютна розных людзей, розных пустэльнікаў пачала фарміравацца ўжо такая фармальная супольнасць, і яны самі сябе назвалі вось браты босыя Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Так, вось таму гара Кармель з'яўляецца такім сэрцам нашага ордэна, і вось
як бы такое натуральнае існаванне распачалося вось з пабожнасці гэтых пустэльнікаў, якія з часам атрымалі статут. І пачалі называць іх кармелітамі ад гары Кармель, гэты Божы сад, да, Божы сад. Ну, вось вы сказалі, пачалі называцца кармеліты босы. Я звярнула ўвагу, не такі вы босы. Чаму босы? Адкуль з'явілася такая назва і чаму менавіта так было выбрана? Сапраўды, раней было так, яшчэ ў часы святога Яна ад крыжа, вось вядомага святога, так, што быў абавязак хадзіць альбо басіком, альбо ў сандалях з босымі нагамі. Так было. Так, але на самой справе, калі кажам пра назву ордэна, пра яго духоўны змест, то маецца на ўвазе вось вучэнне святога Яна ад крыжа, які казаў, што дзеля таго, каб узнесціся да Бога, быць бліжэй да яго, так, трэба зняць з сябе абутак граху, зняць з сябе нейкія абутак зямных прывязанасцяў, усяго таго, што нас ад Бога аддаляе, каб узнесціся і з душой, і таксама з целам да неба, да Бога, да сузірання Бога ў кантэмпляцыі. Вось і таму ёсць гэта вот назва кармеліты босыя. Так. Яна ўвогуле з'явілася пазней, таму што пасля рэформы ўжо, так, святой Тэрэзы ад Езуса. І таксама унікальнасць нашага ордэна яшчэ ў іншым, што, па-першае, ён не мае свайго фармальнага заснавальніка, але таксама гэта адзіны ордэн у касцёле, мужчынскі манаскі ордэн, які рэфармавала жанчына. Святая Тэрэза ад Езуса, святая Тэрэза Авільская, гэта таксама пэўны феномен, так. Ось і таму ад яе ўжо, бо да гэтага былі, так скажем, потым наступіў падзел, да, такі і фармальны, і у назвах таксама, што чаравічковыя кармеліты, тыя, которые былі да рэформы, так, але таксама і босыя кармеліты, которые ўжо пасля рэформы святой Тэрэзы ад Езуса, святога Яна ад крыжа. Ось. Так гэта было. Чаму гэта так наступіла? Вядома, што ўсё пачыналася прыгожа, і гэтыя пустэльнікі жылі на Кармелі і гэтак далей, але потым ужо ў 13 стагоддзі з-за пераследу з боку мусульманаў трэба было ім пакінуць Кармель і перанесціся ў Еўропу, каб застацца, каб была магчымасць далей служыць, маліцца, да, і трэба было дастасавацца ўжо да рэалій іншага кантыненту, правда, і вось адпаведна таксама з гэтым, скажем, якасць манаскага жыцця, яго глыбіня пачала ў сілу чалавечых слабасцяў больш, скажем, свабоднай стала, да, і таму вось з'явіліся людзі і у жаночай галіне гэта святая Тэрэза ад Езуса, у мужчынскай галіне гэта святы Ян ад крыжа, которые просто захацелі, пажадалі вярнуцца да першапачатковай этой вось суровасці, першапачатковай такой аскезы, которая была, вось і таму распачалі рэформу ордэна, засноўваць кляштары ўжо рэфармаваны, і таму узнікла гэта назва кармеліты ўжо босыя, у тым сэнсе, што больш строгай гэтай рэгулы, да, статуту правілаў жыцця. Ведаеце, як там не круці, і там можна там шмат казаць, але ўсё ж такі кармеліты дзесьці так у падсвядомасці такіх звычайных людзей, гэта знак раўно слова малітва. Ўсё ж такі гэта кантэмпляцыя вельмі моцна так прымацавалася да вас. Якім чынам гэта праяўляецца ў вашым жыцці? Ці сапраўды вы маеце так шмат малітвы, так патрэбна мець? Канешне, малітва, так, это наша спецыфіка. Можна з упэўненасцю, калі кажам пра духоўнасць нашага ордэна, паставіць знак раўно. Кармеліт, босы, так, раўно малітва. Вось. І тры асноўныя прынцыпы нашага манаскага жыцця, гэта сапраўды кантэмпляцыя, то есть сузіранне, што выражаецца ў малітве ў розных яе формах, гэта братэрства, супольнасць, так, і таксама служэнне іншым. Таму спецыфіка нашага ордэна вось менавіта кантэмпляцыйна чынны, што мы і як бы кантэмпляцыйны ордэн, але таксама і ідзём да людзей, вядзём парафіі, працуем у парафіях, таму што вядома, што калі прыйшлі ў Еўропу, трэба было таксама з гэтым лічыцца. Так? Калі кажам пра малітву,
Канкрэтна у нашым ордэне вядома, што ёсць заўсёды супольная эўхарыстыя, это на першым месцы. Ёсць таксама эўхарыстыя, которые цэлебруем па-за кляштарамі ў касцёлах, калі кажам пра парафію. Ёсць супольная цэлебрацыя літургіі гадзінаў. Так, это і ютрань, і гадзіна чытанняў, так, это і малітвы на працягу дня, і таксама нешпар, і камплета, ўсё гэта ёсць супольна. Але ёсць таксама да гэтага, это ўжо уведзена вось наша рэфарматарка Святой Тэрэзай, это 2 гадзіны медытацыі. Так, унутранай малітвы, которая ёсць вось падчас гэтага ранішняга блоку малітваў. Як правіла, гэта вось праходзіць пасля цэлебрацыі літургіі гадзінаў. Літургія гадзінаў, супольная святая эўхарыстыя ў капліцы, і потым гадзіна медытацыі. І таксама пасля вячэрняга блоку малітваў, пасля нешпараў, таксама ёсць гэта гадзіна медытацыі. Яна супольная ў капліцы, як правіла, хоць ёсць магчымасці, можна сабе выйсці, напрыклад, на прыроду, да, у цішыні сузіраць, але вось распачынаецца супольна і таксама заканчваецца супольна ў манаскай капліцы. А вось у рэчаіснасці Мінска, так? Бо вы працуеце ў Мінску, гэта вельмі такі шумны, энергічны горад, таксама будаўніцтва. Ці гэта вось рэальна ў жыцці гэта рэалізаваць? Усё рэальна, канешне, і вялікай справай, вось вы казалі пра шум горада, пра будаўніцтва, канешне, ёсць розныя справы, парафіяльныя абавязкі, але што важна, што тут пацвердзіць, напэўна, любы монах і монахіня, не абавязкова быць кармелітам, што вельмі моцна да гэтага мабілізуе супольнасць. Правда, калі чалавек адзін, то ён адзін. Калі ён з кімсьці, то, канешне, усе ідуць, і я іду, да, каб не быць горшым. Так, калі ўжо па-чалавечы зусім так разважаць, да. Але, канешне, галоўным імператывам павінна быць і ёсць это вера ў Пана Бога, да. То есть жаданне быць блізка з ім, таму што, як кажам, Пан Бог з намі заўсёды онлайн, да. Яго няма там, што ён недзе там закрыты ад нас, да. Вось. І таксама мы, як кармеліты, таксама імкнёмся не толькі вось праз малітву, але таксама і праз працу, якую робім, таму што праца гэта таксама можа быць малітвай, да. А малітва з іншага боку это таксама праца, да. Быць блізка, каб быць таксама з Панам Богам онлайн. Отец Юрий, мяне вельмі ўразіла, вось будучы так у мужчынскіх кляштарах, так, то што вы маеце такую спецыфічную капліцу, так, што лаўкі не стаяць так, а яны стаяць вось па контуру уздоўж сценаў. Так. Чаму так? У чым гэта асаблівасць? Асаблівасць у тым, каб мы, па-першае, гэта каб мы бачылі адзін аднаго, так, каб не стаялі да кагосьці спіной, напрыклад, да. Па-другое, гэта каб заўсёды вось у гэтым бачанні адзін аднаго, каб паміж намі быў Пан Езус, да, это так ёсць выражаецца ў табернакуле, так. А па-трэцяе, хоць, напэўна, наадварот трэба было б сказаць, да, але няхай будзе так. І па-трэцяе, канешне, гэта мы, як правіла, молімся на 2 хоры. Ёсць левы хор і правы хор, да, і вось таму таксама як бы уздоўж это так лягчэй, калі супольна, да. Бачым адзін аднаго, чуем адзін аднаго, да, як бы та супольнасць не толькі, скажем, фізічна, але таксама візуальна захоўваецца ўвесь час. А ў вялікіх кляштарах, там дзе вялікая колькасць братоў, таксама выглядае так капліца? Так. Кожны кляштар ёсць пэўныя нормы, скажем, унутранага ўбранства і, скажем, кожнага кляштара, які захоўваюцца, гэта датычыцца і законнай капліцы альбо хору. У нас называецца не капліца, а хор у кармелітаў. Так, больш правільна. І таксама датычыцца гэта супольнага рэфекторыя, то есть там, дзе спажываем пасілкі, сталоўкі нашай, так. Вось. І таксама гэта і рэкрэацыйнай залы, таксама датычыцца, калі мы разам сядзім, так. Не адзін за адным, да, але сядзім як бы ў такой візуальным такім еднасці такой, да, няспынна. Цікава. А немагчыма не запытацца пра шкаплер, таму што я думаю, што гэта будзе вельмі цікава. Што такое шкаплер і вось як ён звязаны з кармелітанскім шкаплерам? Увогуле, першапачаткова шкаплер, тут калі відаць, не ведаю, відаць мяне, так? Так, гэта відаць. Вось частка нашай вопраткі кармеліцкай. Першапачаткова шкаплер служыў проста як фартух.
як частка вопраткі, которая вось, прыкрывала туніку спераду і ззаду. Так? Але узгадаў я ўжо раней, што калі кармеліты перайшлі ў Еўропу, то таксама была пагроза роспуску, таму што розныя праблемы ордэн перажываў, так, і генерал ордэна святы Сымон Сток пачаў маліцца да Маці Божай і прасіць аб выратаванні ордэна. Чаму да Маці Божай? Таму што ордэн прысвечаны ёй, браты босыя Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. І вось у ноч з 15 на 16 ліпеня 1251 года ён атрымаў аб'яўленне ад Маці Божай, якая трымала ў руках дзіцятка Езуса, і таксама вось гэты кавалак матэрыялу, так, гэты шкаплер. І сказала, што з гэтага часу гэты шкаплер гэта будзе шатай маёй апекі. Кожны, хто будзе насіць гэты шкаплер, хто будзе маліцца да мяне праз у інтэнцыі захавання ордэна, то таксама гэта будзе такім, скажем, знакам ад вас, што малітва будзе выслухана, так? І вось, і дзякуючы гэтаму, гэты вот шкаплер, ён выратаваў ордэн. Гэта вот апека Маці Божай. То есть она дала сваю шату, знак сваёй апекі для кармелітаў. І, канешне, не кожны можа быць кармелітам, кармеліткай. Вось таму з часам шкаплер быў трошкі мадыфікаваны, каб яго таксама маглі насіць і светскія вернікі, якія мелі такое жаданне і хацелі жыць духоўнасцю Кармелю. І на сённяшні дзень гэта выражаецца ў тым, што ёсць два палатняныя кавалачкі матэрыялу. На адным з іх выява Маці Божай шкаплернай, на другім сэрца Пана Езуса. Ён апранаецца таксама на цела, як у нас. Спераду Маці Божа шкаплерная абараняе, ззаду сэрца Пана Езуса. Ахінае ўсяго чалавека плашчом сваёй апекі. Таксама ёсць медальёнчык шкаплерны з такімі ж выявамі. Так, ужо там, скажем, для проста большай практычнасці, да, як кажуць, ідучы нага ў нагу з сучаснасцю, да, вось таксама і Кармель дастасоўвае гэтыя сакраменталі, гэты дар Марыі, якім з'яўляецца святы шкаплер не толькі для сябе, але таксама і для ўсіх, хто хоча жыць гэтай духоўнасцю Кармелю. Тым больш, што абяцанні Марыі адносна тых, хто носіць шкаплер, вельмі важныя, вельмі прыгожыя, вельмі збавенныя. Так? Марыя сказала святому Сымону Стоку, што той, хто будзе верна насіць шкаплер, хто будзе маліцца і прызываць заступніцтва Багародзіцы, хто будзе старацца жыць цнатліва, захоўваючы Божыя запаведзі, і памрэ ў шкаплеры, так, той у першую суботу пасля смерці будзе вызвалены з чыстца. Сама Марыя пра гэта паклапоціцца, да? Таму абяцанне вельмі важнае, вельмі прыгожае, бо датычыць збаўлення душы. І таму, канешне, на сённяшні дзень шкаплер як сакраменталі касцёла вельмі папулярны у паўсюдным касцёле, так, не толькі ў Кармелі, але таксама ў паўсюдным касцёле. Запрашаем. Я-то свой маю, а наших слухачоў запрашаем. Отец Юрий, а як так адбылося ў гісторыі, што вось з гары Кармель праз Еўропу кармеліты дайшлі да Беларусі? Як адбылося? Канешне, шмат каму з вернікаў, таксама з князёў, розных важных людзей падабалася кармеліцкая духоўнасць. То, што я казаў, што сапраўды ў Кармелі ёсць месца для кожнага, пачынаючы ад містыка, заканчвае душпастырам. Так? І вось то, што магу у прыклад прывесці, 1754 год, это вось канкрэтна, калі кажам пра нашу зямлю, это Мядзель, так? Стараста тагачасны Антоній Кошчыц, ён захацеў пабудаваць касцёл. Там таксама, дарэчы, касцёл пабудаваны на гары, на ўзор гары Кармель, як сваю прыватную усыпальню, капліцу. Так? Архітэктура гэтага касцёла унікальная, у якім сэнсе, што ён з'яўляецца дакладнай копіяй купала базылікі Маці Божай шкаплернай на гары Кармель, вось касцёл у Мядзелі. І ён запрасіў туды працаваць кармелітаў. Так? І кармеліты
хоць не мелі там парафіі, так, парафія была ў іншым месцы, але там яны праводзілі менавіта школы малітвы, вучылі людзей маліцца, школы духоўнасці. І праз гэта таксама, канешне, і ў іншых месцах Беларусі кляштары пачалі ўзнікаць. Між іншым, былі кляштары таксама у Гудагаі, у Глыбокім, у Гродні, вось, у Пінску, таксама у Вострай Браме. Касцёл Святой Тэрэзы, да, гэта касцёл кармелітаў босых. Ну, цяпер ужо, канешне, іншыя там гаспадары ёсць, так, але так, гісторыя такая, што... І заўсёды, як бы, калі асноўваўся новы кляштар, так, то там была вось гэта школа малітвы. Ці гэта была такі такая мядзельская спецыфіка? Не, звычайна так было. Звычайна так было, што айцы займаліся, праводзілі гэтыя школы малітвы. Вось, і... Ну, это наша спецыфіка, да, вучылі проста людзей маліцца. Але таксама і іншыя прадметы таксама выкладалі. Вось, так што бібліятэкі таксама былі кармеліцкія, которымі карысталіся людзі гэтых вось нашых вялікіх святых містыкаў. Таму, канешне, гэта спецыфіка кожнай супольнасці, так, перш за ўсё навучаць малітвы, рэкалекцыі, малітва, да, школы малітвы, гэта вось то, што з'яўляецца нашым такім сэрцам, да, манаскае жыцця. Вось вы прыехалі ў Мядзель, і кармеліты з таго часу астаюцца на Беларусі. Ці была якісьці перарыў вашай прысутнасці? Быў, канешне, перарыў у 20 стагоддзі, калі была касацыя, то былі зліквідаваныя кляштары, вось канкрэтна ў Глыбокім, так, ужо забраны, ў Мядзелі кляштар згарэў, вось, таксама ў іншых месцах. Толькі, ну, Вострая Брама толькі асталася як будынак, да, выкарыстоўвалася як сакральны будынак, але толькі ўжо ў міжваенны час, у перыяд 20 стагоддзя, манахі вярнуліся ў Мядзел падчас нямецкай акупацыі. Законнікі былі, то мы сказалі, так, ужо ў 90-м годзе першыя айцы вярнуліся ў Гудагай, у Мядзель, таксама ў Нарачы на сённяшні дзень, вось, служаць. Ну і ўжо пазней яшчэ вось у Мінск цяпер, да, таксама будуем касцёл, будуем кляштар і вядзём парафію. Ну і сёння ў прынцыпе, вось 4 кляштары Беларусі, которые дзейнічаюць, так. Ну, у асноўным гэта такія гістарычныя вашы. Так, гістарычныя, то, што ёсць ад пачатку на сённяшні дзень, то, што функцыянуе, гэта Гудагай, канешне, так, і Мядзель, так. Ну і Мінск, это ўжо новая фундацыя, да. Ну і Нарач, так, Нарач. Што трэба, вось, якія якасці гэта, вось, я так зразумела, што яны могуць быць чалавек, вось, адчуваюць пакліканне, так, да менавіта такой духоўнасці. Якія этапы фармацыі, падрыхтоўкі трэба будзе прайсці, што яго чакае ў гэтай дарозе? Перш за ўсё, канешне, гэта час пастуляту, так, час, калі кандыдат у ордэн прыходзіць, жыве ўжо ў кляштары, прыглядаецца манаскаму жыццю, удзельнічае ў супольных малітвах, у супольных пасілках, так, ну, жыве ў супольнасці, хоць яшчэ фармальна не з'яўляецца членам ордэна. Ён трывае ў нас 1 год. Далей, наступны этап – это навіцыят, калі кандыдат у ордэн атрымлівае манаскі габіт, і гэты вось год жыве ў кляштары, спецыяльна прызначаным для гэта перыяду навіцыяту, удзельнічае ў жыцці супольнасці, жыве ў супольнасці, так, працуе таксама, моліцца і пазнае таксама духоўнасць праз чытанне літаратуры, так, праз таксама лекцыі, которые праводзяцца на гэтым этапе фармацыі. І пасля заканчэння навіцыяту, калі, ну, скажем, ён не перадумаў, так, і настаяцелі таксама згодныя прыняць яго, то ён складае першыя манаскія шлюбы, і пасля гэтага распачынаецца ўжо перыяд, скажем, такой часовай фармацыі. Калі хтосьці прагне быць братам, то жыве ў кляштары і кожны год гэтыя шлюбы аднаўляе,
ажно потым прыносіць вечныя манаскія шлюбы, альбо калі хтосьці мае пакліканне да святарства таксама, да, то ідзе ў семінарыю і вучыцца 6 гадоў у семінарыі, пасля чаго складае манаскія шлюбы вечныя, так, прымае пасвячэнне ў дыяканы і таксама праз пэўны час святарскае пасвячэнне. То есть, в суме 8 гадоў атрымоўваецца поўнай фармацыі, калі так узяць з гэтымі падрыхтоўчымі гадамі і таксама з семінарыі. Але заўсёды можа быць болей. Так, можа быць болей. Меней то, як правіла, не, але болей можа быць, калі настаяцелі вырашаць, што такая ёсць патрэба. Так. Калі чагосьці там яшчэ не хапае, штосьці трэба падцянуць, ці то ў супольным жыцці, ці то ў духоўным жыцці, ці то, калі кажам пра інтэлектуальную таксама фармацыю, это ж таксама важна, асабліва ў будучай святарскай дзейнасці. Так, таму так это выглядае. На сённяшні дзень колькі кармелітаў у Беларусі працуюць і ці ўсе яны святары, так, ці ёсць браты? У Беларусі на сённяшні дзень працуе 15 чалавек, 15 кармелітаў, усе яны святары, так, і адзін таксама клерык вучыцца ў Польшчы, праходзіць фармацыю таксама да святарскага жыцця ў семінарыі. То бок братоў, вось кармелітаў такіх не маеце? Былі, нейкі час былі, але па розных прычынах цяпер не засталося, на жаль. Так. Можа, у чым тут можа быць праблема, да? Пакліканне на брата, яно вельмі спецыфічнае, канешне. Так? Святар, ён мае больш, скажам, магчымасцяў для дзейнасці, для нейкага самавыражэння, да, можа, так, калі кажам, па такім чалавечым псіхалагічным сэнсе. Вось. І асабліва, калі кажам, у рэаліях Беларусі, калі ўсюды ёсць парафіі, да, тут цяжка ўявіць кляштар без парафіі, да, таму што бачым, што патрэбы ёсць вялікія. І, пакліканне на брата, канешне, патрабуе, як мне здаецца, таксама не толькі што нейкай большай фармацыі, але таксама большай сталасці. Так? І таксама адкрытасці супольнасці, вялікай адкрытасці супольнасці і ўшанавання гэтага паклікання, да? Чаго можа часам, дзесьці штосьці у чалавечым фактары не хапае. Да? І гэта такое заданне для нас усіх, але Пан Бог дае пакліканне і сапраўды таксама ад самога чалавека залежыць, ці ён у гэтым пакліканні хоча вытрываць і чаго ён так на самой справе шукае, таму што вельмі важна памятаць кожнаму з нас, незалежна, ці ты брат, ці святар, усе мы браты. Праўда, святарства гэта толькі функцыя, да, службовая функцыя, которую выконваем у служэнні касцёлу Божаму народу, але у супольнасці ўсе мы браты. Да? І таксама ў нашай назве няма такого, што айцы кармеліты, толькі што афіцыйна, што браты, да? Альбо кармеліты босыя проста, альбо поўная назва браты босыя Найсвяцейшай Панны Марыі з гары Кармель. Вось таму это братэрства, яно павінна таксама займаць сваё асноўнае месца, тому што на штодзень мы браты, да? Святар, ты падчас святой імшы, праўда, вось, калі цэлебруеш, калі спавядаеш, калі удзяляеш іншыя сакрамэнты, а ў супольнасці ты брат, на штодзень ты брат, як і кожны. Вось там гэта таксама вельмі важна. І прыгожа гэта адзінства разнастайнасці, то, што ў пачатку мы узгадалі. А калі мы казалі колькасна, так? Колькі кармелітаў больш-менш цяпер вось у свеце? Я апошні час не цікавіўся гэтай статыстыкай, але мне здаецца, што дзесьці у раёне 3000, здаецца, так. Хоць дакладна не скажу, таму што... І гэта цяпер мы кажам пра братоў босых, рэфармаваных. Так, рэфармаваных, так, братоў босых. Яшчэ ў нас ёсць таксама ж жаночая галіна, сёстры кармеліткі босыя, это кляўзуровыя манахіні, якіх, на жаль, нема ў Беларусі. Вось, і іх задача асноўная гэта вось малітва, кантэмпляцыя, так. Будучы ў кляштарах, у гэтых закрытых супольнасцях яны падтрымліваюць і таксама кормяць касцёл, узбагачаюць касцёл, але таксама і нас, эту мужчынскую галіну ордэна, сваёй малітвай, сваёй
ахвярнай працы, якую робяць, так, потому што не толькі моляцца, вось мы казалі, што малітва гэта таксама праца, хтосьці можа паспрачацца, якая малітва гэта праца, да, калі запытаешся ў кагосьці, ці ты молішся, кажа, што я не маю часу, правда. Вось таму таксама малітва патрабуе высілку, і гэта тое, што нас яднае з Богам, з касцёлам, але таксама і ў супольнасцях. І вось сёстры, канешне, моляцца, але таксама і працуюць у кляштарах, таксама на карысць касцёла. Розныя ёсць формы, віды дзейнасці ў іх. Это і нейкія пісанні ікон, напрыклад, альбо таксама пашыў літургічнага адзення, альбо кіліховай бялізны. Это ўсё таксама то, што патрэбна, да, то, што патрэбна, і гэта таксама іх праца, іх уклад, але таксама іх утрыманне. Да. А ці ёсць мары такі, напрыклад, на будучыні, каб сцягнуць сясцёр сваіх усюды ў Беларусі? Мары ёсць даўно, даўным-даўно, і, ў прынцыпе, ад пачатку яшчэ, калі толькі айцы ў 90-м годзе вярнуліся, вось у Гудагай, так, у Канстанцінова таксама працавалі нейкі час, у Нарачы, так, вот, у Мядзелі, то была гэта мара даўным-даўно, каб былі сёстры. Але першая праблема, канешне, гэта тое, што няма пакліканняў, да, няма пакліканняў. Адна з прычын, чаму няма, таму што іх няма тут на месцы. Дзесьці за мяжой яны ёсць, але добра ведаем, што непасрэдны кантакт, непасрэдныя знаёмствы, заўсёды больш дзейснае, так скажам, да, чым проста штосьці там, дзесьці хтосьці пачытаў ці расказаў. Да. Але, не скажу, што ўвогуле няма ніводнага паклікання з Беларусі, ёсць, так, але яшчэ іх замала, каб яны вось нейкім чынам вярнуліся сюды і змаглі тут заснаваць сваю супольнасць. Тут таксама яшчэ ёсць іншыя прычыны, которые незалежныя ад касцёла альбо ад нас, кармелітаў. Так. Акрамя мужчынскай, жаночай, то ёсць яшчэ кармеліты свецкія, наколькі я ведаю, так? І вось гэта вельмі так добра распрастранілася ў Беларусі. Прынаймні, у мяне так шмат знаёмых з гэтай сферы. Як гэта жыццё выглядае? Сама назва «Светскі кармеліт» сведчыць аб тым, што гэта чалавек, который жыве ў свецкім жыцці, але таксама з'яўляецца членам нашага ордэна, так, і духоўна, і фармальна праз прынясенне гэтых вось абяцанняў, так, менавіта ў свецкім ордэне. На сённяшні дзень, калі кажам пра Беларусь, то свецкі ордэн жыве, функцыянуе, як бы так, трывае пад такой духоўнай апекай, это вось пры нашай супольнасці ў Мінску. Так, але ёсць свецкія кармеліты не толькі ў Мінску, таксама ёсць у іншых гарадах, і ёсць пэўныя моманты, калі сустракаюцца разам, калі моляцца разам таксама, да, таму гэта духоўная еднасць ёсць. Это таксама зноў жа пэўнае багацце, што свецкія людзі, которые маюць свае сем'і, маюць свае абавязкі, сваю працу, але на штодзень жывуць духоўнасцю кармелю. Праз тое, што моляцца таксама літургію гадзінаў, праз тое, што таксама перажываюць медытацыю, вось практыкуюць малітву сузірання, которую пакінула нам наша маці-рэфарматарка святая Тэрэза ад Езуса. Вось. І таксама ёсць гэтая супольная сустрэча, супольнае дзяленне Божым словам, але таксама і такія інтэграцыйна-рэкрэацыйныя таксама сустрэчы, дзякуючы чаму ёсць гэта будаванне супольнасці і паміж імі, але таксама і паміж намі, законнікамі. Вось таму цешымся, што... Вось колькі маеце такіх вось? Мне здаецца, што мне здаецца, што ўсё ж такі гэта вельмі моцна разраслося ў Беларусі. Вось якая колькасць гэтых свецкіх кармелітаў? Дакладнай колькасці я не скажу, колькі іх ёсць, але я думаю, што больш, каля чалавек 30, думаю, што будзе усіх, так, плюс-мінус. Не магу не запытацца. Так увесь час мне па галаве ходзіць, думаю, ўсё ж такі вярнуся да пачатку, так? Калі мы размаўлялі пра малітву і пра колькасць гэтай малітвы, раскажыце, як выглядае дзень кармеліта? Дзень кармеліта. Такі звычайны, вось, без выездаў, такі самы звычайны. Так. Як выглядае? Перш за ўсё, канешне, гэта ранішнія малітвы. У колькі? Супольны. Кожны кляштар па-свойму гэта рэгулюе, так, в залежнасці там ад спецыфікі кляштара, ад спецыфікі супольнасці, ад спецыфікі працы. Раніцай, скажем так,
ну, 7 гадзін, так, допустим, так, плюс-мінус, так, скажем, 7, это так ужо, скажем, да, 7 гадзін. Пачынаецца літургія гадзінаў, так, як правіла, у нас па прычыне абавязкаў парафіі, да, то мы такія два асноўныя блокі, гэта вось менавіта раніцай і вечарам, так, калі кажам пра рэаліі Беларусі, да. Ёсць раніцай ютрань, літургія гадзінаў і таксама малітва перад поўднем, ёсць супольная святая Эўхарыстыя для супольнасці, так, яна можа быць у кляштарнай капліцы, можа быць таксама і ў касцёле па-рознаму, у залежнасці, як кожная супольнасць вырашыць, так. І ёсць таксама гэта гадзіна унутранай малітвы, сузірання. Пасля чаго, як правіла, сняданне, і пасля снядання кожны ідзе да сваіх абавязкаў, так. Хтосьці у душпастырстве, хтосьці можа нейкай навуковай дзейнасцю займаецца, маючы тыя ці іншыя справы. Вось потым, як правіла, збіраемся на малітву апоўдні, та анёл панскі таксама, уже там бліжэй абеду, так, і супольны абед, і пасля абеду, канешне, рэкрэацыя, так, плюс-мінус так да паўгадзінкі, каля гадзінкі, так, каб мы былі разам, так. Пасля абеду таксама ёсць, ідуць браты да сваіх абавязкаў, так, ёсць крыху вольнага часу. І пасля ўжо пад вечар, таксама недзе з 17 гадзін распачынаецца малітва нешпараў, вячэрняя малітва, так, малітва сузірання, так, хтосьці заўсёды ідзе ў касцёл на імшу гэты час, таксама, таму што вядома, што парафія ёсць свае абавязкі ў парафіі, хтосьці можа займаецца катэхетычнай дзейнасцю, вось. І потым вячэра, пасля вячэры таксама, в залежнасці ад перыяду, калі гэта ў нас, скажем, перыяд ад узвышэння крыжа святога, так, 14 верасня да Пасхі, то пасля вячэры адразу ўжо малітва на заканчэнне дня камплета і ўжо цішыня. Ну, кожны там ўжо ў сваім, хтосьці можа чытанне духоўнае мае, хтосьці там штосьці там можа памаліцца і гэтак далей. А калі ёсць гэты час ад Пасхі да 14 верасня, то яшчэ вот паміж вячэрай і малітвай на заканчэнне дня ёсць таксама супольная рэкрэацыя. Вось, ці то у рэкрэацыйнай зале, ці то можна дзесьці выйсці на паветра, па-рознаму гэта бывае, у залежнасці ад поры года, ад настрою і супольнасці і гэтак далей. А чаму так падзелена, ну, вось, менавіта з 14-го, так? У нас у ордэне так вот ёсць, скажем, такі як бы законны пост, да, то есть такое пэўнае абмежаванне, што вось ад узвышэння крыжа вось так заведзена, да, да пасхальных святаў, да. Цікава. Так вот ёсць, да. А вось не вельмі, ну, вось у жаночых кляштарах я ведаю, як выглядае рэкрэацыя. Гэта ты пабалталі, стреціліся, ну, такая натура жаночая. А як у машынскіх кляштарах выглядае рэкрэацыя? Можа быць таксама ў форме нейкай размовы, да, нейкай часам можа нават і дыскусіі на розныя там справы, на розныя тэмы. Можа таксама выглядаць, што нейкі супольны прагляд фільма якогосьці там, ці якогось нават там паслухаць нейкі там канцэрт, калі это нейкі там святочны час. Ну, усе ж мы людзі, праўда, і вось хочацца часам і нейкія навіны паглядзець таксама, да, што адбываецца ў свеце. Это таксама вельмі, вельмі важна, бо тое, што чым жыве свет, чым жыве касцёл, таксама для нас з'яўляецца інспірацыяй, скажем, быць на плыні і ў душпастырстве таксама, і ў казаннях, у пропаведзях, але таксама інспірацыя да інтэнцыі нашай малітвы, паколькі спецыфіка наша малітва у касцёле, за касцёл, з касцёлам, але таксама і за ўвесь свет. Вось таму таксама вельмі важна, каб арыентавацца, жыць тым, што адбываецца ў касцёле і ў свеце. Отец Юрый, а вы калі так асабіста паразмаўляць, вось я так адчуваецца, што вы прапітаны проста гэтым кармелем, гэтай духоўнасцю. Як вы адкрылі менавіта сваё пакліканне ў гэтай духоўнасці? Сваё пакліканне ў духоўнасці, ну, перш за ўсё варта пачаць з таго, што я родам з Брэста, з парафіі ўзвышэння Святога Крыжа.
І заўсёды ад самага пачатку, калі наступіла гэта свабода веравызнання, то есть 89-90 год, то ад самага пачатку у маёй роднай парафіі працавалі і працуюць да сённяшняга дня сёстры кармелітанкі дзіцяткі Езуса. Так, яны фармальна не належаць да ордэна кармелітаў босых, але з'яўляюцца адной з галінаў кармелю, так, жывуць духоўнасцю кармелю. Вось. І, канешне, іншай магчымасці не было, як толькі праз іх. Пазнаць кармель, я памятаю, што яны часам давалі штосьці пачытаць, там, арганізоўвалі нейкія рэкалекцыі, нейкія духоўныя сустрэчы там, у сябе ў кляштары. Мы, як дзеці, потым уже як моладзь, і таксама на канікулах з Богам удзельнічалі на гэтых аазісах, такіх, скажем, адпачынак, скажем, з Богам, але таксама і пэўны такі рэкалекцыйны адпачынак, які яны арганізоўвалі. І праз гэта, канешне, пазнавалася і кармель, і іх жыццё, насколькі гэта было магчыма для мяне, як для маладога хлопца, так. Але гэта найбольш, это, канешне, літаратура. Я ніколі не забудуся, што быў захоплены проста кнігай «Дзеі душы» святой Тэрэзы ад дзіцяткі Езуса. Гэта вось гэты шлях яе духоўнага дзяцінства, так, да Бога. Это шлях, маленькі шлях, які яна паказала вось касцёлу і свету. І вось, конечно, для мяне гэта так было такой, скажем, самай такой крыніцай галоўнай, каб пазнаць духоўнасць кармелю, але потым з часам, канешне, і ўжо кантакты з сёстрамі, кантакт таксама і з некаторымі айцамі, которые прыязджалі да сестёр на рэкалекцыі, там, ці то з Нарачы, там, ці з іншых кляштараў. Вось таксама выезды таксама былі ў Польшчу на нейкія рэкалекцыі, на нейкія манаскія шлюбы, там, знаёмай сястры якой-небудзь там, так. Таксама бачылася гэтыя кляштары, бачылася супольнасці, размаўлялася з людзьмі. Вось і такім чынам вось маё пакліканне нарадзілася, так, я вось пазнаў кармель, ну і надышоў час, калі вырашыў сказаць Богу так, да, і быць менавіта ў гэтым Божым садзе, да, Найсвяцейшай Панны Марыі з Кармелю. Дарэчы, моя сястра малодшая таксама з'яўляецца монахіняй, сястрой кармелітанкай дзіцяткі Езуса, вось, і працуе у Гудагаі, служыць там пры таксама ў парафіі, таксама пры кляштары нашых айцоў. Вось. Нас у сям'і толькі двое, абое пашлі служыць Богу, таму, канешне, тата з мамай сёння, ну, унукаў не маюць, але дзякуюць Богу за тое, што дзеці блізка Бога. Неверагодна. То бок это такое пакліканне ўсё ж такі духоўнасці на дзяцінства, так, увпітывалася праз сясцёр, якія працавалі. Так, так. Отец, можа, такое апошняе слово ўжо павінна кончыць, а такое пытанне вось, што б вы сказалі чалавеку, які вось адчуваюць гэту духоўнасць, што менавіта вось хоча пайсці ў кляштар, але не адважваецца, так не ведае, ці зможа, ці не зможа. Вось вашу параду для такого чалавека. Моя парада, канешне, у кожнай справе патрэбна адвага, так, і варта вучыцца слухаць голас Божы ў сваім сэрцы, таму што калі гэты голас ёсць, калі Бог кліча, то не трэба думаць, ці я змагу. Сам я нічога не змагу. Але трэба памятаць пра тое, што калі Бог дае ласку, калі Бог дае таке сам нейкае выпрабаванне, даст таксама сілы, каб это пакліканне рэалізаваць. Я думаю, што кожны святар, кожная кансакраваная асоба таксама гэта пацвердзіць, што трэба заўсёды быць блізка Бога, адкрытым на яго ласку, не баяцца, таму што часам падаючы целам, каб мы ніколі не ўпалі духам, да, і вось мы не ідзём у кляштар для таго, таму што мы святыя, а мы ідзём у кляштар, каб стаць святымі, да? І вось гэта галоўная мэта, это вось стаць святым, збавіць сваю душу, больш таго, іншым дапамагчы знайсці гэты шлях да Бога. І вось гэта шляхетная мэта, дзеля якой проста не варта баяцца, дзеля якой варта сапраўды выплысці на глыбіню, а Бог праз настаяцеляў, праз касцёл пакажа шлях, што рабіць, як рабіць, каб быць на сваім месцы і служыць яму.
Ну што ж, дзякуй вялікі за размову, што падзяліліся такой прыгажосцю кармелітанскага саду, кармеліцкага саду, і дзякуй вялікі вам за тое, што прыйшлі да нас, што расказалі. Маю надзею, што будзе. Ну, мне асабіста было вельмі цікава. Цешуся. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечныя. Пакінулі ўсё і пайшлі за ім. Манаства на Беларусі.